2 гады абмежавання волі судом Ленінскага района Гродна разгледжана крымінальная справа аб хуліганстве. Паводле матэрыялу справы, абвінавачваны 22 студзеня гэтага года ў стане алкагольнага ап'янення каля мемарыяльнага комплексу «Брацкая магіла савецкіх воінаў і партызан», размешчанага ў гарадскім парку Гродна, ноччу наўмысна з хуліганскіх памкненняў спраўляў натуральную патрэбу. Учынак зафіксавала камера відэаназірання. Віну ў здзейсненым абвінавачваны прызнаў цалкам і шчыра раскаяўся. Яму прызначана пакаранне ў выглядзе 2 гадоў абмежавання волі з накіраваннем у папраўчую ўстанову адкрытага тыпу.